Давай выцінаць тэатрык. А што, калі выцінанка раптам ажыве? Калі выразаныя з паперы героі выйдуць на маленькую сцэну, вакол іх з'явяцца дэкарацыі і пачнецца сапраўдны спектакль. Запрашаю вас на новы онлайн-інтэнсіў «Выцінанкавы тэатрык». 4 творчыя сустрэчы, на якіх мы будзем не проста выцінаць, а ствараць свой маленькі папяровы тэатр. Будзем разбірацца, якія віды тэатрыкаў можна стварыць з дапамогай выцінанкі, як зрабіць уласную сцэну і дэкарацыі, як стылізаваць герояў, каб яны былі выразнымі і пазнавальнымі, як выцінаць фігуры, прадметы і элементы для тэатральных пастановак. І, вядома, будзем шмат выразаць, прыдумляць і гуляць з паперай. 4 онлайн-сустрэчы адбудуцца праз Zoom 8, 15, 22 і 29 верасня, гэта па ўторках, а 21 гадзіне па беларускім часе. Курс падыдзе тым, хто ўжо любіць выцінанку, і тым, каму хочацца паспрабаваць яе ў зусім новым фармаце. А напрыканцы у кожнага будзе не проста некалькі выцінанак, а свой маленькі тэатральны свет, які можна ажывіць. Запіс на інтэнсіў і кошты ў прыватных паведамленнях. Да сустрэчы!